Вось такі браслетик з матуска, сплеценага без рагулькі, па вашых рэкамендацыях, я вырашыла зрабіць на сваіх уласных пальцах. І ў мяне таксама атрымалася, але ведаеце, што скажу, не дарма прыдумалі рагульку. На рагульцы плесці значна лягчэй. Я ўзяла чырвоныя ніткі, такія вязальныя, самыя звычайныя, і паспрабую сплесці гэты матузок проста на сваіх пальцах. Вось кладу нітачку на далоньку, прыціскаю пальцамі і раблю 2 васьмёрачкі. Вось яны, 2 пятлі атрымаліся. Адна нітачка тут, другая тут. І зараз трэба вось ніжнюю пятлю перакінуць над верхняй. Выцягнуць яе сюды і там падраўняць петлі таксама. Зноў далей 2 васьмёрачкі і зноў ніжняя перакрывае верхнюю. І зноў падцягваем. Падцягваем за абедзве нітачкі, каб выраўняць петлі. Зноў робім 2 васьмёрачкі. І зноў, бачыце, пальцы ў мяне не зусім роўныя, адзін да аднаго, як на рагульцы, таму магу адразу паказаць, як гэта робіцца на рагульцы. А зараз, як бы гэта выглядала на рагульцы. Проста ўцягваем нітачку ў адтулінку, і вось яно пайшло. Васьмёрачка адна, васьмёрачка другая, і вот то раз, вот то два. Яны роўненькія, таму значна хутчэй ідзе працэс. Васьмёрачка, васьмёрачка, і зноў. У другую пяцелечку наша вяровачка, вось ужо матузок паказваецца ў шчылінцы, вось ён прыгажунчык наш, і мы матаем так далей. Тым не менш, нават на пальцах без рагулькі удалося сплесці вось такі акуратненькі прыгожы матузок. Бачыце, ён такой касічкай з усіх бакоў укладаецца. І можна сплесці такі браслетик і насіць яго на руцэ, як носяць чырвоную нітку на абярэг. Верыце вы ці не ведаеце, гэта не так важна. У нас у сям'і казалі, можа, не паможа, але і не зашкодзіць.